Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і у нас новая серыя прыгод снус-нумрыка у Мумідоле. Мне падаецца, пры добрым раскладзе гэта ў нас з вами будзе ўжо апошняя серыя, магчыма, але паглядзім. Вось гэта нашы апошнія квесты, якія засталіся. Мы павінны што зрабіць? Першае, даставіць усе запрашэння. Мы з вами павінны знайсці касцюмы, якія будуць нам для нашага выступу. І вось з музыкамі я ўжо папрацавала в прошлый раз. Ось яны у нас тут. Так што... Так, гэта... Ось. Та-та-та-та-та-та-та. Пошли запросим спочатку нашего паркового ахоўніка, а потом будем с іншими разбираться. Так. Вернуўся зноўку? Я тебя арестую. Я прыйшоў з прапановай. Я пропоную мир. У меня есть запрошение у театр на новую постанову. Называется «Мелодия Мумидолу». У падзяку за усю ту важную працу, якую вы тут зрабілі у нас. О, ты? Ты сапраўды так думаеш? Ніхто яшчэ не дзякаваў мяне. Гэта многа значыць. Я так цяжка працаваў. Так прыемна, калі хтосьці заўважае гэта. І я абажняю тэатр. Я думаў... Я заслуговую на перапынак. Калі ласка, прывядзіце і сваіх сяброў. Сяброў? Ну, паліцэйскіх. Яны таксама вельмі цяжка працавалі. Падаецца, яны сапраўды мае сябры. З іншага боку, я даволі добра ім плачу. Ах, пастанова у Мумідолі. Што ж я павінна надзець? Так, мы гэтым даставілі. Ага, пакуль ён не пайшоў. Каму яму яшчэ можам тут? Чу-чу-чу-чу-чу. Тут яшчэ чалікі стаялі, вось. Так, паркавы ахоўнік хоча, каб вы сапровадзілі яго ў тэатр для адпачынку. І гэта яго прыказ. Адпачынак гэта праца выходзіць. А яны не супраць. Так. Пакуль ніхто не бача. Оп. Так. Не. Ага. Як ён ходзіць? Ага, по колу. Тут. Блин! Хлопцы! Вы чого? Чого ви загралися? Просто так спрацавала дзіўна. Так. Тут я нічога не магу пакуль зрабіць. Папілі.
А, я вам ключик вороню. Это добре. Ключик нам ось сюди. Так. Опа. А тут я так само можу ось. Куди ти сховав той ключ? Я тобі уже казав. Я закопав його у пісок. Та скажи мені. Гэтый секрет пойдзе за мною у могилу. У пясок вось тут. Каля ключа. Ну, калі ласка, скажи! Гэты секрет будзе пахаваны за мной, як гэты ключ у пяску. Ага. Шукаємо пісок. Я зрозуміла. Так, нас згубили. Хутка, хутка, хутка. А ёптыть. Словили. Пайшлі ад пачатку. А, не ад пачатку, а ад апошняга места захавання. Гэта ось кушкі лісцікаў, гэта яно. Ай. А ось ключ знайшовся. Зараз обійдемо його по колу. Побігли, побігли. Бля, блін, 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 блін. Як він потішно робив. Увайшли. Ой-ой. Ты, как мне не бачили тут? Так. И по идее у нас яшчэ так. Два знаки засталіся, значит, яны недзе уверсе. Мне падаецца. Так, тут я была. Кустики. Я их усіх тригну. Я у кустах. Та ти! Побачив. Так, добре, значить, туди, може, не пойде. Ага. А як от тебе отвлечи? Покуль не ведаю. А, зрозуміла. Пу-пу-пу. Давай снос номерок, хочай. Фух. Оп, есть. У кусты есть. І застався апошні нам знак. Гэта вунь той. Ага. Все. Акт вандализму здійснений. Так. Побегли далее. Ну все, нам осталось... А.
Я тут сюди, не туди. Так, засталося розкидати запрошення. А ну-ка, до речі. Ці є ще рано. Так, да, ён яшчэ у хаце сидіць. Пайшлі. Тады будзем разносіць запрашэнне, што ж нам? Нічога не паробіш. Так. Самы далёкі. Гэта вось у нас тое. Пу-пу-пу. Ну, добра. Каго знойдзем, таго знойдзем. Пойдзем па парадку. Трошки вышэй. Жабаўфу ўжо не сабраць. Ну, што поробіш? Ага. Фактычна дайшла. А да каго я прыйшла? А, да Снорка. Ці хочаш ты паглядзець на пастанову, Снорк? Магчыма, не. Там будзе вялікі натоўп, гучныя гукі. Ну, магчыма, хутчэй за ўсяго так. Магчыма, я пачакаю, пакуль гэта выйдзе ў выглядзе кнігі. Гэта п'еса на адзін раз, зробленая Мумі-тата. Мы якраз такі яе ставім, каб уратаваць Мумідол. У такім выпадку я пайду. Але я не абяцаю, што буду насалоджвацца гэтым. Так, Снорку аддалі. Далей... О, мы можам да Туцікі адсюль пайсці. Гэта добра. О. Мы тут былі? Магчыма, былі. Але ўсё роўна паглядзелі, прыгожа ж. А так, тут тупік. Да, што так? А чаму ты штурхаць хочаш? Тут скочыць трэба. Чаго ты? Так, і мы дайшлі да Туцікі. Трошки ніжэй трэба. Пастанова? Мумі-таты? Я не прапушчу такое ні за што ў свеце. Дзякуй табе за запрашэнне, Снуснумрык. Так, адсюль мы можам пайсці туды, і нам застанецца... Так, ніжэй. О! Ой, яшчэ... Відавочна, гэта у нас былі дадатковыя лісточкі, таму што нам патрабавалася ўсяго 8. А мы яшчэ, бачыце, знаходзім. Так, каму мы там яшчэ павінны аддаць? Тут недзе. Наш прывід знаёмы. Табе не дадзім. О! Так, я прайшла недзе мосцік. А тут таго няма. Ну, трэба тады іншы пашукаць. Тут няма масточка. Тады пойдзем на абход. Ой. Чалікі ўсё яшчэ спяць. Во, дзесьці тут кагосьці я павінна запрасіць. А каго? Так, вышэй?
А, не у той бок. Няўжо смярдзючку? Та не, можліва, кагосьці схёмулі. А, так. Постанова? У кого є час на такі речі? Я по природзе, я не по культуры. Гэта пастанова пра прыроду, яна называецца «Мелодія Мумідому». Магчыма, я і павінен паглядзець. Там будзе хтосьці знакаміты. Ну, я чуў, што маленькая Мю якраз такі будзе часткай ўсяго гэтага. Яна даволі вядомая у гэтых мясцінах. Так. Ой. Ага. Нам засталося яшчэ 2 касцюмы. Чаму ў мяне гэта не варушыцца? Стрэлачка. Не ведаю. Так. Ага, трошки вышэй будзе пераправа. Яшчэ адзін дзятлік. Магчыма, гэта быў той самы. Ну і дзе тут О, я блізка, значыць, тут недзе. Мю сидіць. Пу-пу-пу-пу-пу. Не, ўсё яшчэ не там. Давайте, может, верхам пройдем? Ці мы зможам? Хутчэй за ўсё не, нам трэба ўніз. Ці так пойдзем? Не. Не у той бок іду. А куды я іду? Та я, падаецца, правільна шла. Ось чаму у мяне такі топаграфічны крэтынізм, калі даходзіць да спраў у гульнях. Типу, сапраўды. Я неяк дрэнна арыентуюся. Вот я гэтая штука. А я на тым баку яшчэ не была. І кароткі шлях сабе не зрабіла. Не. А як тады можна інакш зрабіць? Ой. Ну тут-то я не перайду. Может, тут недзе магу скараскацца? Ой, загнала зусім. Не. Гэта завысока. Але я не магу перабрацца тут. А туль таксама я не магу перабрацца толькі ўверх. А як туды патрапіць? Скарот ёсць. Чаго? О, павучок. Здароўкі. Ты зноўку. Так, я знайшоў больш лепшае месца. Але выглядае так, што гэтыя мышы не могуць патрапіць да хаты. Сур'ёзна? Ну і што? Я не буду варушыцца. Павук. Всё. Дапамаглі мышам.
Гэты барабан якраз такі зворушыў цябе. Я павінен заўважыць, што гэта было даволі прыемна. Я задаволены, выглядае, што цяпер усе шчаслівыя. Маленькі квест, але выканалі яго. Можа, тут мы знойдзем нейкі новы шлях. Не знайшлі. Скарот знайшлі, шлях не знайшлі. Ну ладно, пойдзем далей шукаць. Ой, яшчэ адзін скарот знайшлі. Я ведаю, што гэта. У нас яшчэ адзін будзе тут дадатковы квест. Ой. Вітанкі, як маешся? Жудасна, я не магу маляваць без вады. А што гэта за мастак, які не малюе? Боже, як зараз непрыемна. Ніякі. Я магу неяк табе дапамагчы знайсці ваду? Сапраўды, гэта было бы уратавала мой дзень. Але не толькі мой дзень, але ў маю мастацкую рэпутацыю. Ты можаш скарыстацца гэтай шлянкай, каб вось сабраць некае кроплі. Давай. Ага. Зразумела. Тады шклянку кинем и возьмем каменчик. Дайте каменчик. О! Так, одну мы знайшли кроплю. Яшчэ одну мы знайшли. Так, і яшчэ одну трэба знайсці. Дзе яна можа быць? Вадзічка, вадзічка, вадзічка. Мажліва, дзесьці паблізу ад мастака. Так. Тут мы былі. Значыць, магчыма, ў гэтым баку недзе будзе. Так, вось яна і знайшлася. Так, якраз таки снусну лічыцтва хопіць. І... Трымай. Поўная шклянка вады. Ох, сапраўды, я нарэшце магу маляваць. Так. О, ён нам дарыць нейкі накід, якраз таки. Ага, і таксама старонку мумітатага твора. Ага. Але як нам дабрацца ў той бок? Тут ужо мы былі. Такое адчуванне, што я па колу бегаю. Але як выбрацца на той бок? Я не разумею. Гэтага первяня у нас няма. Ну, в тэорыі я магу неяк паверху прайсці, але там няма гэтага ходу. Гульня меня газлайціць. Ці я зусім таго гэтага. Так, можа і тут можна было дзесьці прайсці, а я не заўважыла. Мы зруйнавалі парк, і, магчыма, у нас праз гэта з'явіўся нейкі новы ход.
О, вулик знайшла. Так, добре, тут побігаємо, каб усе натхнення знайти. Магчыма, так, треба было просто сюда пройти. Так, пайшлі тады далей. А, вось, так, вось які шлях нам показывала на мапе. О, що у нас тут? Ага. Не. А, ось, не то. Так, пташечка заспівала. Так, але вже буде 9 уровень. Ого, які жиби. Угу. О, цудовно. Вудіс. Вуді. Факт, їх немагчыма скинуть з хвоста. Пацаны, дірка. Не. Дарма. Я не могу сюди скараскаться, пакуль яны тут. Магчыма, яны з гэтай дзіркі залезлі. Так, а іх... Не. Ім без розніцы. Ай, пабеглі на мосток. Мне трэба неяк іх скінуць. Ну, скінь з гары. Цудоўна. Так. Магчыма, тут... А, думаеш, ты іх згубіў? Ну, канешне. Так, пачакаем, мой даражэнькі. Бегом, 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 бегом. Так куди ти? Я хочу на это место скараскаться, давай! Фух. Хай там далі лезуть, малые. Малые, не заминайте. Так, я уже забылася, мы там можем простить и не можем. А вось. Ага. Куди без їх? О, цудовно, яны вернулися. Ага. Ха-ха. Не поспели, малые. Кто еще не поспел, так? Та-та-та. Идите, отойдите. Дайте папа разбобить. Так.
І не такі потішно дурні. Ага. Угу. А ось той берпеня. Ну, не то я ще одна. Ага. А вам, значить, пагна все одно. І кава. Пом-пом. Давай. Все, до відзення, діти. Та-та-та-та-та-та-та, давай. Чому я не храснусь, а ти захрасаєш у гэтым всем? Аснус номерик. Так. Ты упевнена, что быть бацьковской фигурой это довольно тяжко. Ну, так. А. Теперь ты вырашыў, што малых трэба ўсё ж таки взять. Ён сказаў, побачыў, што той ход вельмі небяспечны і малыя самі не пройдуць, таму трэба ім дапамагчы. Пайшлі. Вудзікі такія. А вуд... Лісуны можна перакласці. Пайшлі. Дуралкі. Опа. Даведем их до хаты. Ой. Каменчики, а нам спотребится каменчик недзе? А, зразумела зараз. Ай, чого ти? Так, кинем ось тут. І яшчэ один возьмем. Дети, может, вы меня отпустите? Я наверх хочу. Ай-яй-яй-яй. Можливо, не туди. Газуй. Оп, ха-ха. Не поспели. Ой. Зараз я не знов причепиться. Ну, пошли. Угу. Зараз. Зрозуміла, що тут треба було робити. Ось. Угу. Ну, вас довго чекати? Ну, як хочете. О, якраз таки дом, їх дом недалеко отсюль. А куди нам істи? А, ось не заважила. У нас тут є шлях.
О! Ну, гэта не іх дом, а Філіджонг, якая нам павінна касцюмы даць. Філіджонг, ты тут? Пашлі прэч! Гэты вонкавы свет поўны вар'яцтва. Мы не хочам ніяк з гэтым сутыкацца. Пакінь наше мірнае месца і наш райскі садзік. Але мне патрэбна твоя дапамога. Адчапіся ад нас. Я не хачу, каб мои ідэальныя дзеці сумавалі. У мой ідэальны садзік. Ну, мне трэба некія туль вывесці. Вудзікі? У маім садочку? Вандалы! Ты не повериш, що ми зробимо зараз. О, морквочку дадуть? Не дадуть. Нарешті ось воно. Короткий шлях. Я зрозуміла. Хі-хі. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ні? А що зробити? Яшчэ? Усё забрудзіць ёй тут. Не пытанне. Та колькі можна? А што трэба рабіць? Ну, типу, я разумею, што його треба неяк витягнути, але з допомогою чого? Малые, не? Не реагують. Може тут на щось буде? Що ти там робиш? Нема каршков. Ну, гэта неяк неветліва разбураць ёй хату. Але што паробіш? Боже, якая цярпелівая жанчына. Што я яшчэ магу зрабіць? Бялізну запэцкала, гаршкі скінула. Яе кветкі. Ты руйнуеш мой дальні сад. Ну, яна не вытрымала. І ўсё, малыя пайшлі з вудзікамі гуляць. Не, мои цудоўныя дзеткі. Не. Вы нечыстыя, вы бачыце, гэта небяспечна. Ну што, ты выйдзеш? Твои дзеці выглядаюць даволі шчаслівымі. Але я павінна абараніць іх. Ты выконваеш цудоўную працу, абараняючы іх, але дзецям патрэбна якраз такі вяселле і гульні таксама. Ну, падобна. Гэтыя брудныя вудзікі, яны могуць скарыстацца ваннай. Ну, наконт гэтага ты права. І падстрыгш дзіця. І новае адзенне. Кажучы пра адзенне, у цябе ўсё яшчэ асталіся касцюмы для тэатра? Засталіся. Так, дзесьці яны там ляжаць, бо хтосьці павінен пра іх клапаціцца. Ну, яны патрэбныя цяпер. Мы якраз такі ставім пастанову. Для паркавага ахоўніка. Для паркавага ахоўніка? Які цудоўны мужчына. Чаму ж ты адразу не сказаў? Я не ведала, што ён любіць мастацтва. Цяпер падобна да гэтага.
Відавочна. Запрошення на постанову? Ой, ну я люблю театр, але стільки праці у Томі. А коли щось пойде не так, може я спочатку повинна почитати відгуки? Парковий охотник там буде. Ну, таким чином. Гэта вельмі важна падтрымліваць мясцовы тэатр. Мы будзем там. Так. І цудоўна, нам засталося занесці касцюмы, і мы можам бегчы. Так, будзікі вырашылі там пабыць. Хай. Малеча з малеча весялей будзе. Так, туди. Сюди? Туди? Куди? Ой. Ага, здесь тут у нас есть мостик. Ось. И наверх. Может, вот и по стежце пойдем. Ох, усе запрошення доставлені. Ой, я відчуваю тиск. Я доставила все свои запрошения. А ты, снуснумрик? Ох, вы обоє справилися добре. Ну, тепер ми нарешті можемо почати шоу. Ага, я так у захопленні від гэтага. Ох, ексклюзивні квитки на прем'єру. Гэта ўсё. П'еса павінна пачацца, і я павінен бегчы. Спадзяюсь, добра, што дом паркового охотника зараз пусты, так што я магу узяць ключ і вызваліць мумітроля. Ах, касцюмы! Дзякуй табе. Так, гэты квест, все, што нам засталося, гэта ратаваць мумітроля. Так, акрамя того, што мы вандалы, так мы яшчэ і уламаемся ў чужыя хаты. Цікава, на колькі гадоў ужо Снуснурмк сабе зарабіў? Турачкі. Так, ключ. Я спадзяюся, гэта не будзе цяжкай. Ой. Поп-поп. Які ён здаровы. Хутчэй, мумітроль! Пакуль ахоўнікі ўсе сышлі. Яны глядзяць п'есу мумітаты. О! Сумна, што я яе прапускаю. Яна добрая? Ну, якасная. Выдаецца так. Гэта якраз такі у нас, ну, цудоўны цуд. Не ведаю. Я не ведаю пераклад адным словам мастерпіса. Дарагі мумітролі, я нарэшце з табою. О, як я чакаў гэтага моманту, дарагі сябра. Ой. Фуф. Так, мы павінны... Ого. Так, мумітроль тут кажа, што ўсе тыя рэчы, які здарыліся з мумідолам, гэта якраз такі праз парковага ахоўніка. І вось якраз такі, што праз яго увесь даліна можа засохнуць. І мы якраз такі павінны гэта ўсё спыніць, і ўсё, што нам трэба, гэта прабрацца ў сярэдзіну парка. Пайшлі. Ну, рушыся. Так. Ось тут, вон туди. Нам трэба прабрацца скрозь плыт? Давай дапаможам адно аднаму. Ага.
ускараскаемся. И что я спадки хочу. Так. Ай-яй. Ай, моя нога! Ох. Я не могу ісці. Я думаю, ты павінен гэта зрабіць сам без мяне, Мумітроль. Ты зможаш гэта зрабіць. Уся вера гэтага свету на цябе. Не, сябра, мы скончым гэта разам. Хе-хе, поехали. А як? Я нічого не могу рабіць? Так. Я поклопочуся про тебе хоть один раз. А я хочу узняць. Я нічого не могу робіць. Ні бег чи ні гэта. Ну, добренько. Що, зовсім ніяк? Так. Знов наші місії по стелсу. Зрозуміло. Значить, сюди йдемо. Оп, заховування. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ой-ой-ой-ой. А як там пройти? Та-та-та-та-та-та-та. Тихо, чуваки. Ага. Та шкап тебе, холера. О! Зрозуміло. Зараз почекаємо. Кустики, кустики. Фуф. Тихо, тихо, тихо. Оп. Кустики, кустики. Ага, яны по колу ходять. Тобок я повинна близенько заимости. Оп-оп-оп. Ось так. Оп, заховання. Кустики. Кустики. Ага, кустики. О, и побегли. О, снова кустики. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, кустики, кустики. Не поспела. Ничего. Так. Кустики, у кустики, у кустики. Добегли. Яшчэ одни кустики. И яшчэ одни кустики. Худенько, худенько, худенько. Ура! Поспели. Так, наш сейф. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Кустики, кустики. Фуф. Так. Ой, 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 ой. Фуф. О, сейф. Заховалися. Мужики. Хлопці. Фуф. Оп-оп-оп-оп. Фуф. Я ще одне заховання. А як ви там ходите? А, це треба чекати. Ага. Ну, давай, давай. Я пошні. Ого, ого, ого. Я покуль тут заховаюсь. Ой, кольки вас тут. Ага. Сюди. А як я тут ввогуле пройти повинна?
Так, ну мне трэба тут захавацца. Гэта зразумела. Гэта сюды. Ага. Пу-пу-пу. Ай-яй-яй, я дарма гэта зрабіла. Рызыка не маё. У меня что, все затроились? Капцы. Где я? Тихо, тихо. Да, чуваки. Ой, да. Все вы незадоволены. Добре, ну что вы делаете? О, все, стоим, чекаем. Ага. Хранить и все. Тихенько. Не ворушимся. Тихо. Осторожно, потихеньку. О, поспею. Поспела. Пу-пу-пу. Хутка. И мы вышли. А, дамба. Вось яна. Дамба паркавага ахоўніка, якая скрадае ўсю воду ў даліне. Ненадоўга. Давай зробім гэта. Ой. Фух. Мы некія экатэрарысты. Хаця, можа, гэта паркавы ахоўнік, экатэрарыст. Як паглядзець? Ты зможаш ісці? Я ў парадку. Дзякуй за поездку, сябра. Так. Крутим. Крутим. Запускаем воду зноў у мумідола. Ой. Маленькая пчола. Мелодія мумідолу. Гэта. О, гэта прыгожа. До мяне дайшло. Як сімвалічна. Што гэта? Мой дом, мой парк. Да. Мой дом, мой парк, моя дамба, моя праца жыцця. Зніклі. У тебя не было правоў ставіць іх на першае месца. Гэта так. Я вас абодвух арыштую на ўсё жыццё. Стоп. Гэта ўсё моя віна. Я хацеў проста зрабіць мумідол найбольш лепшым месцам. Але яно і так было ўжо ідэальным. Я зразумеў гэта цяпер. А цяпер пайшоў з мумідолу. Пачакай, снуснумрык. Ён намагаўся зрабіць нешта добрае сваім шляхам. Зноў жа, тут хопіць места для... Выбачайце. Для кожнага хопіць места ў мумідоле. Як наконт таго, што быць ахоўнікам паркаў, ён можа быць ахоўнікам тэатру. Вядома, такія таленты ў адміністрацыі і любоў да мастацтва могуць быць тут вельмі дарэчнымі. Ты сапраўды так думаеш? Я з задавальненнем возьмуся за гэта. Магчыма, я магу з гэтым жыць.
але ніякіх знакаў, ніякіх правілаў. І я змагу з гэтым жыць. Усё вярнулася да нормы. Ідэальна. Ты ж не будзеш сыходзіць вось цяпер? Я? Я толькі прыйшоў, і ў нас ёсць усё лета для новых прыгод. Для новых прыгод з маім найлепшым сябрам. Вось мы і прайшлі. Гэта, дарэчы, першая афіцыйная гульня, якую мы прайшлі з вамі. Ура! Ой. Не буду прыхоўваць, што, магчыма, у меня вочы на мокрам месцы. Ён сустрэўся з сваёй сяброўкай, паглядзіце. Так, Гроўк таксама пасябравала з усімі ў Мумідоле, каго яна намагалася параніць. Там была маленькая Мю пашла, наш ужо ахоўнік тэатру, так, даглядца тэатру, нават правильно будзем, развёў дзейнасць тут. Вось, пастановы уладзіць, разбіраецца з дзецьмі. Смярдзюшка ў касцюм пчалы нарадзіўся, і Хёмель за ним бегае. О, гэта Мюмля і Мумі-мама? Гэта не Мюмля, а можа Мюмля, але ў ёй не такая была фрызура, пытаецца. О, паглядзіце! У яго паштовыя скрыні і ўсе яму пішаць, бо яго цяпер ёсць імя. Так, Мумі-тата з Туцікі якраз таки новы пабудавалі човен. Ось, фарбуюць яго. Тут вось у канцы, да, падзякі Тове Янсен ёсць. А гэта ўсе, хто дапамагаў з гэтай гульняй. І вось так па-новаму выглядае наш Мумідол цяпер. Што ж, на гэтым, я думаю, мы з вамі і будзем сканчваць. Дзякуй вялікі, што былі ў гэтай прыгодзе са мною. Спадзяюся, вам было даспадобы і прыемна ўсё на гэта глядзець. Спадзяюся, яшчэ ў нас наперадзе будуць шмат гульняў, цікавыя для нас усіх. Вось. Не скажу, што мне было лёгка. Я яшчэ вельмі залежная ад лічбачак, праглядаў і ўсяго астатняга. Але я намагаюся атрымліваць асалоду ад працэса, я вельмі шчаслівая, калі вы мне пішаце каментары. Так радасна. Вось, і я спадзяюся, што ўсё будзе добра. Ой, выбачайце, я ўжо не ведаю, што правда сказаць. Ну,
Дзякуй вам, просто падзякуй вам яшчэ раз. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся.